У таких доспехах ходили русские волты и европейские рыцары у 13-15 стагоддях. Гістарычныя вобразы беражліва захоўваюць, нават прымяраюць на сябе члены клубаў гістарычнай рэканструкцыі. Самыя смелыя з іх адважыліся праверыць сваё майстэрства валодання мячом на першым у гісторыі Гомельшчыны турніры. Ён сабраў каля 10 удзельнікаў. Мой доспех прадстаўляе сярэднявечнага рыцаря рускіх земель канца 13-го, начала 14-го века. Это клёпана прышывная чешуя, сабраная на кожы з металічных пластін. Дарэчы, калі бы падобным уборы прыйшлося сапраўды змагацца ў баі, ён змог бы абараніць свайго ўладальніка ад сур'ёзных раненняў. Удзельнікі турніру пастараліся максімальна наблізіцца да гістарычнай праўды. Адзінае, што выдае, гэта зброя. Тут яна трэніровачная. А вось эмоцыі гледачоў непадробныя. Ім таксама прапанавалі прымерыць даспехі і выйсці на імправізаваны рынг. Сярод удзельнікаў першага на Гомельшчыне турніру былі нават дзве дзяўчыны. Прызнаюцца, для іх гэта як інтэлектуальны від спорту, дзе можна даведацца шмат цікавага з гісторыі. Занимаюсь спортом, ну все не мое было. Как бы позвал друг, дело случая. Ну, очень понравилось затянуть, как бы это вошло уже привычку и как бы стало частью жизни. Нервничаю, как и все, потому что первый раз как бы турнир у меня. Адреналин, вот это когда ты выходишь на сцену и начинаешь драться, это ну, интересно. Тут створили все умовы для ознаёмления с историей. Мини-макеты средневечных доспехов германской и итальянской вытворчести 15-го стагоддзя, а так само стенды по кожным с костюмом с цікавыми фактами. Организаторы кажут, сегодня Гомельшина самая слабая у средневечной реконструкции. В областном центре усяго 5 клубов отповедной тематики. Однако этот турнир – первый крок на шляху до развития руху. Праз некоторый час авторы идеи плануют вывести с поборництва на областный узровень. Ганна Ковалева, Максим Савин, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».